Беларускім палітвязням прапаноўваюць напісаць прашэнне памілавання на імя Лукашэнкі. Наўзамен абяцаюць вызваліць паводле амністыі да 3 ліпеня. Неафіцыйную інфармацыю пра гэта Белсат атрымаў з некалькіх крыніцаў. Мы працягнем сачыць за тэмаю. Пра іншыя навіны суботы апавядзем у аб'ектыве. З вамі Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Лукашенко умацоўвае ролю Савету бяспекі. Чаго чакаць? Тут может быть и с пункту гледжання абмежавання правоў і свабодаў падчас надзвычайнага стану або вайсковага стану. Пратэст на мяжы. Толькі магутныя, моцныя, эфектыўныя санкцыі гарантуюць нам, што яны будуць кароткія па тэрміну. Бо калі гэта зноў будуць мяккія крокі, гэта все будзе толькі ўзмацняць рэжым. Беларусы Польшчы і Літвы падтрымалі акцыю народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Хотим, чтобы Европейский Союз обратил на нас внимание. Хотим сказать людям, что Беларусь, по сути, становится концлагерем. Если власти Европы не прислушиваются к скорейшему введению санкций против Беларуси, мы планируем перекрывать грузовые потоки с Беларуси. Савет бяспекі, які ўзначальвае Александр Лукашенко, займее больш паўнамоцтваў. Адпаведна, зменяць законы пра надзвычайнае і ваеннае становішча. Што гэта азначае і што пра змены думаюць беларусы? Матэрыял Ірыны Карніенкі. Падвышаецца роля Савету бяспекі Беларусі. Пра гэта сведчыць дакумент, апублікаваны сёння на нацыянальным прававым партале. Ён надае Савету больш паўнамоцтваў у, цытата, пытаннях абароны незалежнасці і канстытуцыйнага ладу, падтрымання міру і згоды, супрацьдзеянню экстрэмізму і тэрарызму. Лукашенко пэўнай мерай узмацняе роль Савета бяспекі, хутчэй за ўсё для таго, каб на наступным этапе, у тым ліку праз Канстытуцыю, весці гэты орган як больш моцны ў сістэму ўлады Беларусі. У адпаведнасці з новымі нормамі прывядуць законы пра надзвычайнае і ваеннае становішча. Гэта даручылі зрабіць Савету міністраў цягам месяца. Тут может быть и с пункту гледжання абмежавання правоў і свабодаў падчас надзвычайнага стану або вайсковага стану, зважаючы зноў-такі на змены папярэднього заканадаўства пра сродкі масавай інфармацыі, пра масавыя мерапрыемствы, пра абарону нацыянальнай бяспекі і іншыя. Новую пастанову улады працягваюць працэс легалізацыі дэкрэту Лукашэнкі аб абароне суверэнітэту і канстытуцыйнага ладу. Что если им удастся покушение на президента? Скажите, завтра нет президента. Что? Вы гарантируете, что все будет нормально? Нет. Згодна з дэкрэтам нумар 2, у выпадку смерці кіраўніка краіны улада пераходзіць Савету бяспекі, кіраўніком якой замест прэзідэнта робіцца прэм'ер-міністр. Але пастановы будзе выносіць увесь Савет праз таемнае галасаванне. Пры гэтым на тэрыторыі краіны неадкладна ўвядуць надзвычайнае або ваеннае становішча. А галоўнай задачай Савету бяспекі робіцца правядзенне прэзідэнцкіх выбараў. Ці падтрымліваюць беларусы такія захады, мы запыталіся на улицах Менску. Он ищет пути отхода. Он знает, что он уже никто, и пытается спрятаться. А чтобы его не искали, может быть, эти ребята с безопасности его немножко прикроют. Имеем примеры этих самых азиатов, прочих, где там военно пришли к власти, и с людьми непонятно, что творится. Уже полгода людям там митинги идут, и трупы. После гибели президента, так сказать, то вопрос, будет ли он в силе, вот этот декрет, так как это противоречит Конституции. Все, что сейчас происходит, правовой дефолт. Поэтому, если вдруг случится такая ситуация, будем смотреть. Имеет, не то чтобы устрашающий, но как бы предупредительный характер, что если меня не будет, вам будет очень плохо. На гэты момант пераход улады да Савету бяспекі застаецца па-за межамі Канстытуцыі. Паводле яе, у выпадку, калі пасада прэзідэнта стае або іншыя прычыны застаецца вакантнаю, яго паўнамоцтвы пераходзіць да прэм'ер-міністра. Ірына Карніенка, Белсат.
Палітычны аналітык Артём Шрайбман з'ехаў пасля інтэрв'ю Романа Пратасевіча тэлеканалу ОНТ. Ён адзначыў, што ягоная прысутнасць у чаце Лавхата перабольшаная, ён не браў удзелу ў дыскусіях. Выданню «Наша Ніва» Шрайбман паведаміў, што цяпер застаецца ва ўкраіне. Тым часам прадстаўнікі самаабвешчанай Луганскай Народнай Рэспублікі прынялі запрашэнне Лукашэнкі. Як вынікае з выдання «Донбасс сегодня», следчыя з гэтак званай ЛНР прыехалі ў Беларусь, каб дапытаць Романа Пратасевіча. Што, праўда, афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі пакуль няма. 27 траўня Генпракуратура самаабвешчанай ЛНР распачала крымінальную справу супраць Романа Пратасевіча. Маўляў, улетку 2014-го ён далучыўся да ўкраінскага батальёну «Азоў», які ў гэтак званай ЛНР прызнаны тэрарыстычным. Вінавацяць сярод іншага ў расстрэле населеных пунктаў. Раней былы камандзір добраахвотніцкага ўкраінскага батальёну «Азоў» Андрэй Белецкі заяўляў, што Роман Пратасевіч на ўсходзе Украіны не ваяваў, а заставаўся там у якасці журналіста. У сваю чаргу міністр замежных справаў Украіны Дмытро Кулеба папярэдзіў, што Украіна адрэагуе, калі да Романа пусцяць прадстаўнікоў ЛНР. Згодна з 7-м артыкулам крымінальнага кодексу, грамадзяне на Беларусі не могуць выдаць замежнай дзяржаве, калі іншага не прадугледжваюць міжнародныя дамовы Рэспублікі Беларусь. У выпадку ж экстрадыцыі Роману Пратасевічу пагражае расстрэл. Беларусь вядзе гібридную вайну, заяўляюць дарацца прэзідэнта Літвы Аста Скайскрыгіце і кіраўніца Міністэрства ўнутраных спраў гэтай краіны Агнэ Белатайце. Спасылаюцца на ўсё часцейшыя выпадкі нелегальнай міграцыі на літоўска-беларускай мяжы. За мінулыя сотні мы затрымалі 52 нелегальныя мігранты. За апошнія 5 месяцаў колькасць нелегальных мігрантаў павялічылася ўдвая, калі параўноўваць са звесткамі за мінулы год. Паводле службы аховы дзяржаўнай мяжы, сёлета з Беларусі ў Літву спрабавалі трапіць каля 250 мігрантаў, большасць грамадзяне Іраку. Таму Літва плануе ўзмацніць ахову мяжы, працягнуць войска, працаўнікоў памежнага камітэту і развязу і стралкоў. Памежнікаў з рэзерваў ужо размяшчаюць на тых месцах, дзе адбываецца найбольш парушэнняў. Раней беларускіх памежнікаў абвінавацілі ў тым, што яны хаваюць сляды нелегальнай міграцыі. Міністэрка ўнутраных справаў дапускала, што службовыя асобы Беларусі маглі спрыяць плыню нелегальных мігрантаў. Сёння ж уначы на мяжы з Літвой аператыўнікі ГУБАЗіку, міліцыя і памежнікі затрымалі 2 удзельнікаў жнівеньскіх пратэстаў, паведамляе МУС. Гэта жыхары Берасця 21 года і 27 гадоў, якія былі ў міжнародным вышуку. Пасля затрымання на іх склалі пратаколы за незаконнае мінанне мяжы. І да наступнай тэмы. Адміністрацыйны камітэт Міжнароднай федэрацыі журналістаў рэкамендаваў пазбавіць сяброўства ў гэтай арганізацыі падкантрольнай чыноўнікам Лукашэнкі Беларускі саюз журналістаў. Журналісты заслугоўваюць поўнага падтрымання ў гэтыя крытычныя часы свабоды зняволеным журналістам. Гэтак заявіла Міжнародная федэрацыя ў сваім твітары. Міжнародная федэрацыя журналістаў найбуйнейшая ў свеце арганізацыя медыйных працаўнікоў. Яна існуе 95 гадоў і прэзентуе каля 600 тысяч журналістаў з прыкладна 140 краінаў. Міжнародная федэрацыя журналістаў абараняе правы медыйнікаў, якія працуюць у друкаванай прэсе і онлайн-выданнях. Беларускі ж саюз журналістаў летась узначалі ў палітычны аглядальнік Белтэлерадыёкампаніі і давераная асоба Лукашэнкі на апошніх выбараў Андрэй Крывашэў. Цяпер еўрапейскі трансляцыйны звяз разглядае замарожванне сяброўства Белтэлерадыёкампаніі. І ў працяг тэмы гарадзенскага журналіста Анджэя Пачобута паставілі на ўлік як схільнага да экстрэмізму. Пры гэтай Белсату паведаміла ягоная жонка Аксана Пачобут. Цяпер Анджэй у следчым изолятары Жодзіна арыштаваны паводле гэтак званай справы палякаў. А ўздоўж дарогі з плакатамі, расцяжкамі, лозунгамі і спевамі дзясяткі беларусаў прыехалі на памежны пункт пропуску Баброўнікі-Бераставіца, каб прыспешыць прыняцце новых санкцыяў захаду супраць рэжыму Лукашэнкі, патрабаваць вызвалення палітвязняў і адкрыцця наземных межаў. Рэпартаж Алеся Баразенкі з месца падзеяў. Плакаты, беларускія сцягі і нават магчымае блакаванне дарог. На беларуска-польскай мяжы распачалася масавая акцыя пратэсту.
На памежным пункце Бераставіца-Баброўнікі паўстала сапраўднае намётавае мястэчка. Бестэрміновую акцыю анансаваў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Яе мэта запатрабаваць ад уладаў Беларусі адкрыць наземныя межы ды нагадаць еўрапейскім палітыкам пра неабходнасць далейшых крокаў ціску на рэжым. 10 месяцаў нашых контактаў з Еўрапейскім Саюзам показалі, што вельмі шмат, кажется, слоў, вельмі шмат дэкларацый, салідарнасці, словаў падтрымкі, міжнародных канферэнцый, сустрэч, але абсалютна недастаткова крокаў. І мы чакаем, што Еўрапейскі Саюз нарэшце прыме канкрэтныя рашэнні, звязаныя з санкцыямі ў адносінах да рэжыму, у тым ліку эканамічных санкцыяў. Таму, калі ў наступныя дні еўрапейскія палітыкі не пяройдуць да актыўных дзеянняў у дачыненні рэжыму Лукашэнкі, удзельнікі акцыі плануюць перакрыць на беларуска-польскай мяжы рух цяжкавікоў. Калі мы будзем пераконваць месяцамі, гадамі, то гадамі будзе далей існаваць гэты рэжым, а людзі будуць гінуць у турмах. Мы же бачым, што адбываецца, калі людзі ідуць на самагубства. Яны гатовы страціць, рызыкаваць сваім уласным жыццём. А там толькі дыскусіі, салідарнасць. Не, трэба крокі, трэба дзеянні. У першы дзень удзел у пікетаванні мяжы ўзялі больш за 100 беларусаў, якія жывуць у Польшы. 9 мільёнаў беларусаў сталі вязнямі аднаго чалавека. Яны замкнутыя ў сваёй краіне, на жаль, на сённяшні дзень. Яны не могуць адтуль збегчы, з'ехаць. Мы не можам паехаць да іх, мы не можам бачыць сваіх родных. Падтрымліваю, каб санкцыі ўзмацняліся еўразвяза, каб гэта не спынялася ціск на рэжым, каб гэты рэжым эканамічна перарваць усе сувязі ім, бо на Беларусі патрэбна перамены, нічога не змянілася, ніякі пратэст не затух. Хотим привлечь внимание к проблеме дела студентов, которые сейчас в данный момент как раз разбираются. Суд сделал паузу, но вот 11 студентов и одна преподавательница с разных крупных вузов проходят по этому делу. Падтрымалі акцыю і польскія палітыкі. Мы мусім выказаць нашу салідарнасць з Беларуссю больш практычна, чым цяпер. Ужо недастаткова словаў, патрэбныя санкцыі. Мы дамо рады. Я ведаю, што еўрапейская эканоміка справіцца з санкцыямі супраць беларускага рэжыму. А вось у таго будуць праблемы. Санкцыямі гаспадарчымі wobec Беларусі, то рэжым будзе меў з тым праблем. Арганізатары акцыі заклікаюць долучыцца да яе і прадстаўнікоў дыяспары ў іншых краінах. Алесь Баразенко, Белсат. На мяжы супраць бязмежжа выступілі і беларусы Літвы. Яны падтрымалі анансаваны Паўлом Латушкам пікет і разбілі намётавы гарадок ля пункту пропуску Мядзінінкай. Падтрыманне гукавымі сігналамі выказвалі і кіроўцы. Больш у наступным відэа. Сегодня совместная акция в Польше и Литве. Скажем так, она предупредительная. Если власти Европы не прислушаются к скорейшему введению санкций против Беларуси, реальных санкций, а не разговоров, мы планируем перекрывать грузовые потоки с Беларуси в Литву и обратно для белорусского транспорта. Мы падтрымліваем Польшу у іх патрабаваннях. Мы патрабуем вызвалення ўсіх палітвязняў. І будем тут, да, не ведаю, пакуль патрабаванні не будуць выкананы, пакуль еўразвяз не ўвядзе новыя санкцыі супраць чыноўнікаў і рэжыму Лукашэнка. Чтобы Европейский Союз обратил на нас внимание. Хотим сказать людям, что Беларусь, по сути, становится концлагерем. И, возможно, недалек тот день, когда здесь вырастет новая Берлинская стена. Мы просим, мы требуем, мы хотим, чтобы нам помогли вернуться домой.
Я прыйшоў, каб падтрымаць менавіта ў першую чаргу патрабаванне адкрыць наземныя мяжы. Гэта чарговы замок, якая выставляе ўлада. І я патрабую гэты замок зняць. З патрабаваннямі, каб дажалі гэтага таракана, бо трываць гэта ўжо немагчыма. Вся надзея не толькі на еўразвяз, які ўводзіць санкцыі, але каб таксама паказаць людзям у Беларусі, што тыя, хто з'ехалі, яны не забылі, яны могуць штосьці зрабіць. Путін зноў выклікае Лукашэнку, а Лукашенко – Назарбаева на допыт. Пра гэта ў выпуску гумарыстычнай праграмы «Вечаровы шпіль». Глядзіце пасля аб'ектыву. У мяне ж гэта былі ўсе навіны, больш чытайце ў нашым тэлеграме. Зычу вам добрых выходных, заставайцеся з Белсатам.